ранку! Усім салют! Рада вітати вас у нашім добраранку! Як настрой? Цудовний! Сёння пасля заняткаў мы вырашылі пагуляць у снежкі. Падрыхтавалі цёплыя рукавічкі? Без іх ніяк нельга на вуліцу выходзіць, а тым больш гуляць у снежкі. А я так люблю зиму, тому что можно рукавички менять. То одного колера, то другого. Я ж вядомая модница. То ж самае я магу і пра Алісу сказаць. Цікава. А хто придумав рукавички? Давайте разом и поцікавімся. Давайте. Оказывается, такую необходную рэч наши продки подгледзелі у жыхароў паўночных зямель, скандынаваў. Усё правильно. Дзе халадней, там хутчэй з'явілася вопратка для пальчикаў. Так, і першыя рукавічкі спачатку вязалі з воўны, а пасля кідалі іх у вялікі чыгунок. Ой, а гэта навошта? Ты скажы, іх яшчэ варылі як суп. І скажу, варылі доўга ў кіпені. Ого! І нават перамешвалі. Менавіта так. А ведаеце, для чаго гэта рабілі? Каб яны смачныя былі, так? Хто ж рукавічкамі ласуецца? А навошта тады іх у чыгунку варыць? Рукавічкі варылі дзеля таго, каб яны былі больш тоўстыя і цяплейшыя. Гэтак жа і з супам. Чым болей яго варыш, тым болей ён становіцца гусцейшы і смачнейшы. І назвы былі ў такіх вараных рукавічак. І вязанкі, і катанкі, і валёнкі. Валёнкі? Лесік, ты нічога не пераблытаў. Валёнкі на нагах носяць. Лесік ніколі нічога не блытае. Проста спрабавалі рукавічкі рабіць тым жа спосабам, што і валёнкі. Гэта называецца валяць з воўны. Менавіта так, а яшчэ шылі і вельмі цёплыя рукавічкі з футры. Ой, мне так захацелася усе зараз прымерыць. І мне таксама. А вы ведаеце, дзяўчынкі, што потым пачалі рабіць рукавічкі з розных матэрыялаў і ўпрыгожваць іх? А чым? Не каштоўнымі ж камянямі. Менавіта імі і ўпрыгожвалі. І каштоўнымі камянямі, і рознымі бліскучкамі, і вышыўкай з залатой ці срэбнай ніткі. Ой, не шкада было такімі прыгожымі рукавічкамі снежкі ляпіць. Вядома, у такіх прыгожых рукавічках снегавічкоў не ляпілі. Іх бераглі і перадавалі ад старэйшых малодшым. Усё правільна, гэта была сямейная каштоўнасць. Сябры, а у вас ёсць такая рэч, якая лічыцца сямейнай каштоўнасцю? Попросите дарослых расказаць вам яе гісторыю. Спадзяёмся, гэта будзе вельмі цудоўны расповед. А зараз давайте паглядзім наш ранішні мультфільм. Давайте. Як вы лічыце, што агульнага у відэльца з пальчаткамі? Сябры, вы што-небудзь разумееце? Мы пакуль што нічога. Адгадвайце. Мне здаецца, што нашы гледачы-разумнікі вам дапамогуць. Алісачка, дай хаця б маленечкую падказку. Добра, падказка такая. Халодная, гарачая. Холоднае, гарачае? Аліса, ты сваёй падказкай нас яшчэ больш заблытала. А вам так не падалося? Зараз разам усё і разблытаем. Пальчаткі ахоўваюць нас ад марозу. Значыць, было ручкам холодна, а стала горача. А відэлец? І мы ядзім гарачае, пры гэтым не пэцкаем нашы пальчыкі. Ты яшчэ не можам іх апячы. Усё гэта правільна. Аказваецца, у старажытным Рыме амаль што ўсе насілі пальчаткі. Ім было холодна? Па-першае, каб захаваць рукі ад халоднага надвор'я. Па-другое, каб іх не пэцкаць. Як вы лічыце? А што па-трэцяе? Вы здагадаліся? Аліса, раскажы сама, вельмі ж цікава. Аказваецца, у тыя часы яшчэ не ведалі відэльцаў і елі рукамі. І каб не апячы пальчыкі, нацягвалі пальчаткі і бралі ежу рукамі. Ух ты! І проста усё і адначасова складана. Добра, што ў нас ёсць і лыжкі, і відэльцы. А і мы спачатку сцягваем пальчаткі, потым мыем рукі, а ўжо пасля бярэм відэлец і частуемся. Сябры, хто з вас яшчэ не паснедаў, можете зрабіць гэта зараз жа. А яшчэ паглядзець разам з намі цікавы мультфільм. Загадкі любіце? О, яшчэ як!
Тады адгадайце, на галаве сяджу і далёка гляджу. На голове? Ха, ух ты! Так. І зімой вашы вушы грэю. Адгадайце, што я загадала? Хвіліначку. І гэта шапка. Вельмі патрэбны прадмет вопраткі. Особливо зимой. Ага. Так, а вы ведаеце, што ў 16 стагоддзі ў Англіі існаваў шапачны ўказ? Гэта як? Усе, хто старэйшы за 6 гадоў, абавязан быў насіць шапку. А хто парушаў гэты ўказ? Той плаціў штраф. Такія часы прайшлі, але і зараз ёсць строгія правілы, дзе насіць, а дзе знімаць шапку. Трэба зімой абавязкова надзяваць шапку. А летом не забывацца на кепку ці панамку. А ўсе выхаваныя хлопчыкі ведаюць, што калі ўваходзіш у памяшканне, абавязкова знімаеш галаўны ўбор. А дзяўчынкі? Дзяўчынкі могуць застацца ў шапках. Ой, добра. Лічу, што нашы сябры гэтыя правілы цудоўна ведаюць. Можете яшчэ раз паўтарыць іх разам з тым паглядзець яшчэ адзін цікавы мультфільм. О! А давайте пагуляем і узгадаем усе казкі, у якіх героі носяць незвычайныя галаўныя уборы. Можна я пачну? Ага. І назову сваю любімую казку пра дзяўчынку «Чырвоны капялюшык». А я адразу згадаў нязнайку. Ага. Я не любіў свой капялюш знімаць, але і хадзіць у ім было не вельмі зручна. І праўда, у любы момант можна згубіць раўнавагу. А я адразу згадала вельмі выразны каўпачок героя з длінным носам. Усе здагадаліся, каго Аліса мае на ўвазе. Вядома, гэта драўляны хлопчык Бураціна. А я б хацеў мець сапраўдную шапку-невідзімку. Раз, і мяне ўжо няма. Два, і Лесік зноў тут. Вось бы пажартаваць з нашымі настаўнікамі. Падчас уроку знікнуць з дапамогай чароўнага капялюшыка, а потым раз і зноў з'явіцца. Не, на уроку лепш так не жартаваць. Ой, трэба бегчы на заняткі, каб не спазніцца. І каб не прапусціць ні аднаго слова настаўніка. Мы жадаем вам цудоўнага дня і новых ведаў. І давайте паглядзім яшчэ адзін мультфільм, каб захаваць такі ж добры настрой. Мы не дамовіліся пра нашу наступную сустрэчу. Усе памятаюць, на якім канале мы сустракаемся. Вядома, на тэлеканале «Беларусь-3». І запрашаем усіх сустрэцца, як заўсёды зранку, У нашым добраранку! ранку!